Дзесьці на самой мяжы з Літвой ёсць мястэчка Жамыслаўль, наведаць якое варта як мінімум дзеля вось гэтага палаца. Ну і, канешне, маляўнічых краявідаў. Мясціны тут сапраўды топавыя. Мураваны палац у класічнай архітэктуры і шмат якіх яшчэ будыначкаў збудавалі пры ўмястоўскіх, якія, дарэчы, валодалі Жамыслаўлем ажно з 1807 года. Тут трэба адзначыць, што ў мястоўскія былі людзі адукаваныя, прагнулі прагрэсу і развіцця, таму іх гаспадарка лічылася ўзорнай. У 20-е гады мінулага стагоддзя Яніна з тых самых умястоўскіх перадае багаты Жамыслаўль Віленскаму універсітэту. Планавалася, што на базе сядзібы будзе арганізавана сельскагаспадарчая навучальная установа з інтэрнатам для студэнтаў. Дарэчы, драўляны дамок-інтэрнат такі быў пабудаваны. Вылучаўся ён шыкоўным порцікам на 4 калонах, але так склалася, што, на жаль, толькі яны ад яго і захаваліся. Паглядзець палац раю як з параднага ўваходу, так і з ракі Гаўя, бо краявіды ж якія. А яшчэ ў мяне да вас пытанне. Як думаеце, а што гэта за дзіўны будынак? Мо таксама палацак ці нешта іншае?